У ім'я Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Вот им святым ружанцы помолимся об здоровье для Марка, кабожника, оберагаў яго. Веру Бога, Айца усемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Христа, Сына яго адзінага, Пана нашага, які быў пачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны. Зышоў да тхлання, трэцяга дня ў воскрос, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца усемагутнага, адтуль прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святого, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэння памерлых, жыццё вечнае. Амин. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба наша штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не уводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божия, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амин. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амин. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца першай часткі балеснай малітвы Езуса Христа ў садзе аліўным. Езус пайшоў на гару аліўную, прыйшоўшы ж на места, сказаў вучням: «Маліцеся, каб не папасці ў спакусу», і сам адышоў. І ўкленчыўшы маліўся, кажучы: «Ойча, калі Твая воля, пранясі гэты келіх міма мяне, аднак не мая воля, але Твая няхай станецца».
ратунку шукая. Прабач нам правины наши, захавай нас ад огню пякельна. Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твоя міласэрнасць. Таямніца другая часткі балеснай бичавання пана Езуса. Тады Пілат узяў Езуса і бичаваў яго. Ён быў пагарджаны і прыніжаны людзьмі, муж болесці дасведчаны ў цярпенні, і мы адварочвалі да яго твар свой. Ён быў пагарджаны, і мы ані ў што яго не ставілі. Але ён прыбіты быў за грахі нашыя. Пакаранне свету нашага было на ім, і ранамі яго мы збавіліся. Лас прад веку цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельна. Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твоя міласэрнасць. Таямніца трэцяя часткі балеснай укаранавання пана Езуса цернем. Апранулі Езусу чырвоны плашч і, сплёўшы вянок з цярніны, уздзелі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну і, становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: «Радуйся, цар юдэйскі».
Тады выйшаў Езус у цярновым вянку і чырвоным плашчы і сказаў ім Пілат: «Вось чалавек». Як была спрадвеку, цяпер заўсёды і на векі вечныя. Амэн. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. Захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба, памажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца чацвёртая часткі балеснай. Езус Хрыстус нясе крыж на гару кальварыйскую. Тады Пілат аддаў Езуса на ўкрыжаванне. Калі насмяяліся з Езуса, знялі з яго чырвоны плашч і адзелі яго ў адзежы ягоныя, павялі яго на ўкрыжаванне. Выходзячы, насустрэлі аднаго кіранейца па імені Сымон. Гэта прымусілі несці крыж яго.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, благословлений плод лона Твоего, Єсус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О Мария, без греху першородная зачатая, о мой Езу, пробачь нам провины наши, ховай нас от огню пекельна, проведи все души на небо, и да поможи собрівати, кому найбольш потребна Твоя милосердность. Таємниця п'ятая частки болесной, укрыжывання і смерць Пана Езуса на крыжы. Была 3 гадзіна, укрыжавалі яго, дзялілі вопратку яго, кідаючы лёсы. Зрабілі над галавой яго надпіс: «Затаюсь Езус, цар юдэйскі». Тады укрыжаваны былі з ім 2 злачынцы, адзін справа, а другі злева. Цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Амин. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. Прабач нам правіны нашыя, захавай нас ад агню пякельна. Правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва ты, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Кір'е алейсан. Хрыста, пачуй нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца Адзіны Божа, Святая Мария,
Святая Богородица, Святая Панна над паннами, Маті Христова, Маті Касцёла, Маті милосердности, Маті ласки Божией, Маті надеи, Маті прачистая, Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті нявинная, Маті наимилейшая, Маті найцудоўнейшая, Маті доброй рады, Маті Створителя, Маті Збавителя, Панна наимудрейшая, Панна хвалы годная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золоты доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровлення хворых, притулок грешных, палёгка мигрантов, суцяшальница засмученных, успамова християнов, королева анёлов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнаўцаў, королева паннаў, королева ўсіх святых, королева без граху першароднага зачатая, королева ў неба ўзятая, королева ружанца святога, королева сем'яў, королева супакою, королева ў цудоўным буслаўскім абразе, королева Беларусі, баранку Божий, бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, бярэш на сябе грахі свету, баранку Божий, бярэш на сябе грахі свету, молися за нас, Святая Богородица. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела. Прославная заступница наисвятейшей заўсёды Панны Марии, мой ласку вызволить нас от цяперашняя смутку и дарыць вечной радостью праз Христа, Пана наша. Аминь. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды, Анна хвалебная и благословленная, Тайни наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятаю, найсвяцейшая Панна Мария, что ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да цябе ўцікае, цябе на дапамогу кліча тваю апекі просіць. Гэтым даверам натхнёныя да цябе, о Панна над паннамі і маці нашай імкнёмся. Да цябе прыходзім, перад табою грэшныя плачучы стаім. О маці слова, не пагарджай словамі нашымі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Аминь.
У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Перапросім Бога за наши грахи, каб мы годна могли скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина, тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, наша моц и надея, мы слабые люди, без Тебе ничего не можем. Выслухай наши молитвы и допоможи нам Твоей лаской, каб наша воля и наши учинки были сгодными с Твоими заповедями. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание першей книги Валадарстваў. У тыя дні Аталія, маці караля Ахонія, калі ўбачыла, што сын яе памёр, паўстала і знішчыла ўсё каралеўскае патомства, але Ясаба, дачка караля Ярама, сястра Ахоніі, узяла Яаса, сына Ахоніі, і выкрала яго сярод сыноў каралеўскіх, якіх забівалі, і карміліцу ягоную, каб не забілі, схавала яго ад Аталіі ў спальны пакой, і хавала яго з карміліцаю ў доме пана 6 гадоў. Тым часам Аталія валадарыла ў краіне. У 7-й год Юад паслаў узяць сотнікаў карыйскіх і бегуноў і прывёў іх да сябе ў дом пана. Заключыў з імі дамову і прыняў ад іх клятву ў доме пана і паказаў ім каралеўскага сына. І зрабілі сотнікі ўсё, што загадаў святар Юад, і ўзялі кожны сваіх людзей, якія прыходзілі ў суботу, з тымі, якія адыходзілі ў суботу, і прыйшлі да святара Юада. Ён раздаў сотнікам дзіды і шчыты караля Давіда, якія былі ў доме пана, і сталі бегуны вакол караля, кожны са зброі ў руцэ сваёй, ад правага боку святыні да левага боку святыні, насупраць ахвярніка і святыні. І вывеў ён каралеўскага сына, і ўсклаў на яго дыадэму і даў сведчанне. І каранавалі яго і намасцілі, і пляскаючы ў далоні ўскрикалі: «Няхай жыве кароль». Калі Аталія пачула голас народа, пайшла да народа ў дом пана і ўбачыла, што кароль стаіць паводле звычаю на ўзвышэнні, і старэйшыя, і трубы каля яго, і ўвесь народ зямлі радуецца і трубіць у трубы. І разарвала Аталія сваё адзенне і закрычала: «Змова, змова!» Святар Яад загадаў сотнікам, якія былі на чале войска, кажучы: «Выведзіце яе за агароджу святыню, а хто пойдзе за ёю, забівайце мячом». Бо святар казаў: «Няхай не будзе забітая ў святыні пана». І схапілі яе, і праз уваход для коней прайшла яна да каралеўскага дома, і там была забіта. А Юад заключыў запавет паміж панам і каралём і народам, каб ён быў народам пана, а таксама паміж каралём і народам. Пайшоў увесь народ зямлі ў дом Бааля і разбурыў яго, і ахвярнікі яго, і выявы ягоныя моцна знішчылі, а Матана, святара Бааля,
забілі перад ахвярнікамі. І ўстанавіў святар нагляд над домам пана, і ўвесь народ зямлі весяліўся, і горад супакоіўся. Аталію ж забілі мячом у доме караля. Гэта Слова Божае. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Прысягнуў пан Давіду ў вернасці і не адступіць ад яе, народжанае ад цябе патомства пасаджу на троне тваім. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Калі сыны твае будуць захоўваць мой запавет і мае сведчанні, якім навучу іх, то іхнія сыны вечна будуць сядзець на троне тваім. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Пан выбраў Сіён, упадабаў яго як сабе, як жыллё. Гэта месца майго адпачынку навекі, тут пасялюся, бо упадабаў яго. Пан выбраў Сіён, як жыллё сабе. Там вырашчу моц Давіда, падрыхтую светач памазаніку майму, ворагаў ягоных апрану ў сорам, а на ім зазяе дыадэма яго. Пан Сіён, як жыллё сабе. Аллелуя, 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 аллелуя. Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелія паводле Мацвея. Хвала табе, Пане. У той час Езус сказаў сваім вучням: «Не збірайце сабе скарбаў на зямлі, дзе моль і ржа знішчаюць, і дзе злодзеі узломваюць і крадуць. Збірайце сабе скарбы ў небе, дзе ні моль, ні ржа не знішчаюць, і дзе злодзеі не ўзломваюць і не крадуць. Вось дзе скарб твой, там будзе сэрца тваё. Светачам цела ёсць вока. Калі ж вока тваё будзе чыстае, то ўсё цела тваё будзе светлае. Калі ж вока тваё будзе дрэннае, то ўсё цела тваё будзе цёмнае. Калі ж святло, якое ў табе з'яўляецца цемрай, то якая ж цемра?» Гэта слова Пана. Да Бога, які праз Ісуса Христа адорвае нас сваёй міласэрнасцю, знясём нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб заўсёды нагадваў сваім вернікам аб вечных каштоўнасцях. Цябе просім. Молімся за біскупа, асабліва за біскупа Юзафа, які азначае сёння гадавіну святарскіх пасвячэнняў, каб сваім жыццём яны сведчылі аб святасці Бога і абвяшчалі яго збаўлення. Цябе просім. Молімся за людзей, якім не хапае сродкаў на жыццё, каб сустрэлі людзей, якія змогуць ім дапамагчы. Цябе просім. Молімся, просячы аб ласцы здароўя для Марка, таксама аб усіх патрэбных ласках для яго родных. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб пра штодзённы ўдзел ва Эўхарыстыі паглыблялася наша ўдзячнасць Богу за атрыманыя ласкі. Цябе просім. Божа, Ты ведаеш нашыя патрэбы, мы даручаем іх Табе і просім выбавіць нас ад усялякага неспакою. Праз Хрыста, Пана нашага.
а таксама на карысць нам. Божа наш Ойча, Ты ўмацоўваеш нас хлебам і віном, і ў іх даеш нам сакрамент, што нас аднаўляе. Учыні, каб мы заўсёды чэрпалі з яго сілу для душы і цела. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Мы з удзячнай любоўю услаўляем ягоную смерць, жывой верою вызнаем яго з мёртвых паўстанне і з моцнай надзеяй чакаем яго прыйсця ў славе. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. А Ты, Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, слаўлёны Той. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Успоминаючи смерти з мертвых паўстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча усемагутнае, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя.
Молімся да Отця Небеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, прости нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя от граху и захаваныя ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство, моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не вартый, каб Ты войшов до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя.
Молімся. Боже наш Ойча, святая камунія, якую мы прынялі, азначае яднанне верных у Табе. Учыні, каб яна падтрымлівала адзінства ў Тваім касцёле. Праз Хрыста, Пана нашага. В этом набоженстве помолимся, просячи об ласке здоровья для Марка. Кире елейсон, Христе, почуй нас, Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святый Божа, Святая Троица Одиной Божа, Серце Єзуса, Сина і Царя Спрадвечнага, Серце Єзуса, во улоні Деви Маті, Духом Святим створенное, Серце Єзуса со Словом Божим істотно з'єднане, Серце Єзуса безмежной величи, Серце Єзуса, святыня Бога, Серце Єзуса, сяриба найвышэйшага, Серце Єзуса, доме Божий, брама неба, Серце Єзуса, полымнеючае вогнішча милости, Серце Єзуса, справедливости и любови скарбница, Серце Єзуса, добрыни и любови полное, Серце Єзуса, усіх цнотаў глыбіня бездонная, Серце Єзуса, усялякай хвалы найдастойнейшае, Серце Єзуса, валадар і з'яднання ўсіх сэрцаў, Серце Єзуса, у якім усе скарбы мудрасці і умеласці, Серце Єзуса, у якім уся паўната боства, Серце Єзуса, уподобання Яйца Небеснага, Серце Єзуса, з паўнаты якога мы ўсе атрымалі, Серце Єзуса, прага ад вечных вышыняў, Серце Єзуса, цярплівае вялікай міласэрнасці, Серце Єзуса, шчодрае для ўсіх, хто да Цябе звяртаецца, Серце Єзуса, краніца жыцця і святасці, Серце Єзуса, умилостивление за грехи наши, Серце Єзуса, наполненное знявагами, Серце Єзуса, злочинствами нашими змученное, Серце Єзуса, послухмяное ажно до смерти, Серце Єзуса, дідой пробитое, Серце Єзуса, краніца усялякага суцяшэння, Серце Єзуса, жыццё і воскрешение нашее, Серце Єзуса, супокой і поєднання нашее, Серце Єзуса, живая ахвяра за грехи наши, Серце Єзуса, збавленне тых, хто на Цябе спадзяецца, Серце Єзуса, надзея тых, хто ў Табе памірае, Серце Єзуса, радасць усіх святых, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету,
Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, Езу ціхі і пакорны сэрцам, молімся. Усемагутны вечны Божа, узгрань на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных, змілуйся над тымі, хто просіць Твоей міласэрнасці, і даруй му імя Сына Свайго Езуса Хрыста, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Прысвячэнне роду людскога найсвяцейшаму сэрцу Езуса. О Езу наймілейшы адкупіцелю роду людскога, узглянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца найсвяцейшаму сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, і прытулі ўсіх да святога сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Вярнуліся яны ў бацькоўскі дом, не згінулі ад нястачы і голаду. Будь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары касцёл Твой бяспечную свабодаю, дай усім народам супакой і згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі, ад краю да краю, адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне, Яму хвала і пашана на векі. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін свае мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго цела і крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя.